Дарагія браты і сёстры, мы сёння задумваемся над Божым Словам, якое гучыць падчас літургіі. І мне прыходзіць на розум выказванне святога Тамаша Аквінскага, выбітнага каталіцкага тэолага, які казаў, што 4 рэчы адцягваюць чалавека ад Бога найбольш. Гэта багацце, другое – гэта задавальненні, забавы розныя. Трэцяе – гэта ўлада, якая спакушае чалавека. І чацвёртае – гэта слава, якой гатовы чалавек пакланяцца, якой хоча насычацца. Вось сёння у Евангеліі мы чуем, як Езус навучае сваіх вучняў. Это для іх была такая семінарыя, такая духовная школа. 3 гады яны былі са сваім настаўнікам. Яны бачылі розныя цуды, ягоныя прамовы, прыпавесці ён расказваў. І вось, ідучы па Галілеі, ён распавядае самае асноўнае, дзеля чаго ён прыйшоў у гэты свет. Каб гэты свет збавіць праз сваю муку, смерць і ўваскрасенне, праз 3 дні ўваскрэсне. Вучні нічога з гэтага не разумеюць. Яны слухаюць, не слухаюць, міма вушэй это пралятае. Калі прыйшлі ў Кафарнаум, Езус пытаецца ў іх, пра што вы гаварылі ў дарозе. Яны не разважалі пра тое, што сказаў Езус, а разважалі пра тое, хто з іх большы. Канкурэнцыя сярод апосталаў. Хто важнейшы? Хто можа займаць найлепшае месца? І Езус, калі гаворыць ім, это іх папярэджвае, не так павінна быць паміж вамі. У духовным жыцці, у хрысціянстве дзейнічаюць іншыя прынцыпы, кажа Езус. Калі хто хоча быць першым, няхай будзе з усіх апошнім і ўсіх слугою. Бо калі так не будзе, то чытаем у другім чытанні сёння апостол Якуб папярэджвае, як быццам бы піша пра наш час. Адкуль у вас войны і змаганні? Не інакш, як з прагненняў вашых, якія змагаюцца ў частках целаў вашых. Прагнеце, а не маеце. Забіваеце і зайздросціце і не можаце атрымаць. Змагаецеся і ваюеце. Апостол Якуб, браты і сёстры, апісвае вось гэтую мітусню свету. І тады, калі ён это пісаў, гэтыя словы актуальныя і па сённяшні дзень. Калі мы хочам усур'ёз прымаць словы Езуса, то мы павінны задумацца над імі і прымяняць іх у сваім жыцці. Таму што тыя самыя спакусы, як былі ў часы апосталаў, ёсць і сёння. Ёсць рэчы, которые могуць нас адцягнуць ад Бога, а Бог з'яўляецца для нас крыніцай нашага шчасця, крыніцай вечнага жыцця. Хтосьці можа сказаць: «Ойча, як жа быць? Ёсць пэўная канкурэнцыя, напрыклад, у спорце. Спартсмены паміж сабой спаборнічаюць, змагаюцца, хто лепшы, хто больш таленавіты. Як жа быць, калі, допустим, у камерцыі, у эканоміцы таксама ёсць адна фірма, другая, і яны між сабой спаборнічаюць выйграць нейкі тэндэр, трэба паказаць, што яны найлепш могуць выканаць нейкую працу, ёсць спаборніцтва. Ёсць у палітычным жыцці спаборніцтва, таму што большасць павінна глядзець на найлепшыя рысы кандыдата, выбіраць яго, ацэньваць. Напрыклад, у нас ёсць конкурс такі, у Віцебску кожны год праходзіць, дзеткі спаборнічаюць паміж сабой, конкурс на час Божага нараджэння батлейкі паказваюць. І часам прыходзяць выхаваўцы, кажуць: «Ойча, можа, давайте мы, фестываль проста зробім. Што там, дзеці спаборнічаюць, хтосьці заніме першае месца, хтосьці другое, трэцяе, потым плачуць, што не хапіла ім месцаў. Месца першае то адно толькі, што зробіш, не падзеліш на ўсіх». Але пакуль што ўдаецца адстаяць гэту думку, я кажу: не, хай будзе конкурс, таму што гэта такі азарт добры стварае, што дзеці спаборнічаюць, стараюцца, не пазней атрымаюць гэтую сваю падзяку, павешаюць дзесьці ў парафіі, прыз атрымаюць. І это такі рухавік добры для развіцця.
І як мы жылі, калі б не было футбола, там, допустим, вось алімпіяды, допустим, гэта наше жыццё. Але тут дзейнічае іншы прынцып, браты і сёстры, бо ацэньвае спартсменаў журы незалежнае. У эканоміцы дзейнічаюць рынкавыя прынцыпы, хто найлепш падрыхтаваўся, той можа далей рухацца і так далей. Езус нас папярэджвае перад самаўзвышэннем, каб мы не былі суддзямі у сваіх уласных справах, бо можам памыліцца. Бо нам захочацца сябе надта высока прыўзнесці. Ёсць такі жарт пра адну дзяўчыну, которая прыйшла ў касцёл, заходзіць у закрыстую, там седзіць пробашч. Яна яму кажа: «Ойча, я маю праблему». Кажа: «Я, як прыходжу ў касцёл, мне адразу ў галаву прыходзяць думкі, што я самая прыгожая ў гэтай парафіі, што я такая самая лепшая, самая прыгожая. Нічога не магу зрабіць, думкі гэтай прыходзяць, але ж гэта, пэўна, грэх такі. Як мне з гэтым справіцца?» Ксёндз падняў вочы ад кніжкі, паглядзеў, кажа: «Дзіця маё», кажа, «ну які гэта грэх, няма тут ніякага граху. Это проста жахлівая памылка». Вось такая холодная вода нам часам патрэбная, каб мы занадта сябе не ўзвышалі самі сябе. Для гэтага патрэбны настаўнік збоку. Езус навучае вучняў, нам патрэбна таксама духоўнае кіраўніцтва, незалежнае меркаванне іншага чалавека альбо супольнасці. І тут мы гаворым, браты і сёстры, пра пакору. Не хапае часам чалавеку пакоры. Святы Аўгусцін сказаў, што трэба для чалавека, які хоча духоўна ўзрастаць. І ён сказаў, па-першае, трэба, каб ён меў пакору, па-другое, каб меў пакору, і па-трэцяе, каб меў пакору, смирение. Што значыць пакора? Это праўда пра самога сябе, які ёсць на самой справе. Калі мы падыходзім да люстэрка, мы уяўляем сабе, якія мы ёсць. Вось у духоўным жыцці пакора – это такое наша люстэрка, каб мы не ўпадалі ў самазамілаванне, у памылку, бо гэта ёсць грэх і паўшых анёлаў, гардыня. Вось ад гэтага нас хоча ўратаваць Езус, і мы хочам таксама быць вольныя ад гэтага ўплыву, каб у нас было менш гэтага эгаізму, самаканцэнтрацыі на самым сабе. Гэта вельмі важна у духоўным жыцці. І сёння, браты і сёстры, молімся, каб мы з вамі хацелі слухаць Езуса, каб была сярод нас такая добрая, разумная канкурэнцыя, але каб не было эгаізма, гардыні, каб мы імкнуліся да святасці і каб хацелі ўвайсці ў нябеснае валадарства. Амэн.